Вітаночки, вітаночки ўсім. Вітаночки Хэтхамбер. Вось бачыш, не прыйшлося табе глядзець Геншын. Хаця я гляджу малаток вельмі зацікаўлены. І табе малаточак вітаночки, усім вітаночки карацей. Всё. Кацяняткі не рухаліся, ўжо спужалася нешта, штосьці зрабілася з імі. Вітаночки, вітаночки. Не, ну. Ужо калі прыйшлі да мяне, сядзіце са мной. А ты малаточак сёння не стрыміш? Чаго ты тут? Не тое, каб я супраць. Так, я пакуль што запускаю гульню. Вітаночки, Арыгана. Всё, Арыгана прыйшла, можна распачынаць стрым. Ну, каб Хэтхампера забаніць, гэта складана, канечне. У мяне на канале, можна на іншым нейкім, але на маім складана. О, дзякуй, малаточак. Так, пакуль я не распачала стрыміць, я просто хачу зараз пафлексіць вельмі класнай штукай, якую я сабе купіла. Хто чытае мяне ў твітары, той ведае ўжо, напэўна. Давайте я вам пакажу. Глядзіце чаго. Гэта карацей касетны плеер. Запраўдны. Гэта карацей 10гадовая я, напэўна, аблайналася ад радасці. І вось цяпер яшчэ паслухайце, які тут трэк. Гэта сапраўдная касета, разумееце? Гэта з сапраўднай касеты. Вось такой. Вось. Таму я сёння асабліва задаволеная жыццём. Цяпер у мяне план запісаць сабе з кіберпанку касету самой, таму што іх не зрабілі, ёсць толькі вінілавыя пласцінкі. Всё, пахвалілася. Добра. Ну, слухай, Хэтхампер, зараз такую музыку слухаць такое можа быць небяспечна. Я просто разумею, у гульнях ёсць вінілавыя пластынкі з самураем, але... я бачу, чацік з'ехаў, дарэчы, знову. Што ж ты, чацік, з'язджаеш увесь час? Чаго ты... Гомзік прыйшоў! Мур-мур-мур-мур-мур! Гомсічак, вітанкі і дзякуй табе вялікі за тое, што ты ўжо 13 месяцаў у котка сям'і. Дзякуй табе. Самы даны каточак у нашай кацінай сям'і. Мур-мур-мур. Дзякуй. Чацік. Не той чацік. А чый гэта чацік? Так, хвіліначку. Кіберпанк.
Блін, а дзе у сэнсе? Неяк ён дзіўна адлюстроўваецца і чамусьці не рухаецца нармальна. Халера. Ну, зараз павінна быць лепш, нібыта. А, боже, не туды. Всё. Неяк ён не дуже файна адлюстроўваецца. Выбачайце, што я зараз на гэта адцягваюся. Складана. А, не, нормально. Добре, няхай так будзе, а то я на гэта яшчэ час згублю. Я згадвала вінілавыя кружэлкі. Я згадвала. Я думала пра тое, што вось ёсць вінілы з кіберпанкам. CD Projekt зрабілі музыку з кіберпанку на вініле, а касетаў няма. Давай табе гомзик покажу зараз. Пачакай, будзе зараз флекс. Глядзі. Во. Гомзик, гэта нават не 2007. Гэта, я табе скажу, 1997. Гэта сапраўдная касета. Не, ну просто трек. Все. Теперь киберпанк. Не, тихо стало, нехай яшчэ паграе. Ну, киберпанк, запускайся, давай. О, нешта робіцца. Цяпер не будзе кіберпанк. Ай, не будзе музыкі, будзе кіберпанк. Як ваши справы? Ось я похвалилася своими справами. Уж забылася. Боже, як я тут что наладживала. Только не забудь кассету перамотваць алоўкам. Ужо падрыхтаваны. Давайте я вам зраблю рандом.
Ой, вітаночки, так, уцякай хутчэй ад спойлераў. Глядзіце, рандом. Гэта, дарэчы, касета з Барбі. Ружовенькая. Зараз мы ўсё арганізуем. Сёння ў нас будзе агульначатаўскае гаданне з прагнозам на касеце Барбі. Ну я кручу. Неякі карандаш нефарматны, пальцам лепш. Ну, аловак не той. Все, зараз пальцем накрутим, наверцем. Так, треба подогнать зараз. Не ў той бок вярцела. Трэба зараз накруціць будзе. Так, здаецца, зараз у нас будзе прагноз для чата. Так. Кассетная. Зато мне з першага раза атрымалася туды засунуць. Так, А или Б? Ну, напэўна, А. Бок. Так, это А. Всё. Зараз я гульню сцішыць трэба, каб вы пачулі, што нам там. Сцішыла гульню. Слухайце, што вам даў рандом. Якую песню? Ну! Усім романтыкі, карацей, будзе ў бліжэйшы час. Напэўна, гэта асабліва тым, хто працуе ў Польшчы па польскім заканадаўстве, таму што у вас будзе заўтра выходны. Романтыка, капец. Ці не ва ўсіх, напэўна. Всё, гэта ўжо іншая песня. Ну, максімум ружовасці, канешне. Калі не рабіць усё ружовенькім, то навошта? Навошта гэта ўсё? Я здзівілася з таго, што ў мяне вось карацей, што я нават не задумалася, як мне што ўставіць. Гэты навык, ён чамусьці ў мяне вось механічная памяць, яна захавалася, як гэта рабіць, як дастаць касету, што вось якім бокам яе здавалася. Колькі гадоў прайшло. А ручкі памятаюць. Не. Добра. Хадзем гуляць нарэшце. Всё, каточак. Сыходзь будуць, ну, добра, будуць не тое, каб дужа спойлеры. Ну, вось, экран загрузкі трошкі спойлер. Але... Вось каточак. Можна катка паглядзець, а потым сыходзь. У нас будуць сайды у Духтауне. Як вам? Ты схаваўся. Схавалася, кіся. Ніблс.
А што ты там робіш? Што там па маёй працы, мае дакументы, нешта не падабаецца? Ну, глядзіце. Ага, з ёй не паўзаемадзейнічаць тут. Ну ўсё. Матуля пайшла займацца справамі. Не гойсай тут зашмат, окей? Дзед сачы, не, ты сачы за дзедам. Всё, дзед пакуль. Ты ўсё адно са мной пойдзеш. О. Гэта вядзьмар. Трэба паспаць, напэўна, памыцца, а то я так даўно гэта ў гульні не рабіла, хаця б гульні. Няу, салодкая. Так. Ну, 8 гадзінак. Ну, хаця б у гульні 8 гадзінак паспаць. Эх. Оп. Праз нядаўні тэрарыстычны інцыдэнт Orbital Air. У іх новыя меры бяспекі. Тэрмінал Б будзе зачынены да наступнай аб'явы. Тэрмінал А і С будуць цяпер мець больш жорсткія меры працэдуры бяспекі. Выбачаемся. Загадзякі. Капздец. Вітанкі. Ось давай табе таксама котку пакажу. Глядзі. Сядзіць яна за кампухтарам. Так, всё. Цяпер ідзем. Добра, я хачу пайсці па квестах, і вось з гэтай тэрарысткай трэба нам сустрэцца. Таму я паеду, напэўна, таму што хочацца паганяць трошкі па найціце, я сумавала. Сапраўды чата няма. Слухайце, выбачайце. Зараз будзе чатик. Божухна. Зараз усё арганізуем. Чаму чата няма? Дзе? Ось. Чатик. Напишите что-нибудь. Давайте я сама напишу. Зарасненьки. Что там я могу? Ну. А няма нічога. Гей. А, ўсё. Фуф, на месцы. Все, працуе. Дзякуй вялікі, што звярнула ўвагу. Я не ўбачыла. Гэта ў мяне проста відавочна засталося з нейкай іншай гульні. Гэта Оверлей налада. All pleasure from All Foods. Provides 330% of recommended daily vitamins. Вітаночки, Сеновал, вітаночки. Hello, Night City. This is Jillian Jordan with an N54 news campaign update. Exit polls for the Night City mayoral race have finally been tallied.
Incumbent Weldon Holt of the Devolutionist Party. У мяне ёсць калекцыі сцэн, просто карацей нешта пайшло не так, калі я наладжвалася, вось і ўсё. But in a close race, Такое здараецца, на жаль. still sees the election with 49 Добра, машинка, машинка, нам трэба машинка. Гэта прыехала моя апошняя. Ну, можна і на ёй. Рыдлёвачка. О, на стылі сёння будзем. Ружовенькім. Ну, рыдлёўка сапраўды лепшая зброя. This is a joke. Fucking joke. Didn't have to do it. Leave me alone. Ну, краш у чаце няма, здаецца. А што? I got. Oh, must. Ну, яго нельга купіць. Краш сёння шмат працуе дзеля таго, каб зрабіць кіберпанк яшчэ лепш, таму сёння нельга купіць краш. Вітанкі, вітанкі, класна. Я вось хвалілася сабе такую штуку класную купіла. Касетны плеер. У мяне, дарэчы, у мяне быў плеер касетны, але вялікі такі. А партытыўнага у мяне ніколі не было. Я жудасна зайздросціла сваім аднакласніцам, у якіх быў. І вось я сабе купіла. Нібыта пасля працы. Ну, як сказаць? Пакуль што я не атрымліваю столькі грошай са стрыму, каб стаць фултайм стрымеркай. Таму, канешне, я пасля працы. Пакармілі сёння, дарэчы. Мы вырашылі ежу заказаць у крыцей каля нашай хаты адчынілася нейкае месца з украінскай кухняй, і мы там узялі сабе трошкі ежы. Яна аказалася суперсытная, але там нічога не было, вось не тое, каб сказаць, супер-супер. Але варэнікі былі топавыя з грыбамі. Вось я сумавала па нармальных варэніках. Бо тут у Польшчы робяць пірогі, гэта не зусім тое самае. Таму я паела, всё нормально. Мне хацелася нормально паесці, таму з грыбамі. Але там я бачыла, у меню ёсць з вішнямі. Мабыць, калісьці яшчэ з вішнямі возьму, але там вось варэнікі, гэта было самае смачнае, што мы ўзялі, таму што мы яшчэ ўзялі па піражку з бульбай. Таму што, ну, бульбяны піражок гэта супер круто, але там было больш цеста, чым начынкі, таму мне не спадабалася, гэта тупа скам.
Я пирожок ем деля начинки, а не деля теста. Ну, з трускавками гэта топ, увогуле. Такіх не было, на жаль. Я просто памятаю, што мама рабіла з вішнямі варэнікі. Потому што у нас вішень шмат расло. Я ажно гэты смак і пах памятаю ад гэтых варэнікаў, як яны выглядалі. О, усё, слына пацякла. Самі варэнікі мне падабаліся, але працэс падрыхтоўкі не дужа, таму што гэта ж трэба вішні сабраць. О, бываць. О, ясно. Не, я поехала. Разбирайтесь тут сами. Без меня. Еду. Ну, вареники з вішні гэта топчик. Самые смачныя. Яшчэ я памятаю, што часам мы не даставалі косткі з гэтых варэнікаў, бо было улом. І трэба было іх вельмі асцярожна есці, каб з зубамі застацца. Ведаеце, што заўтра будзе дзень дранікаў. О! Слухай, ну, дранікі гэта добра, але мука, фарш, яшчэ і цыбуля. Я не асуджаю, ну, кшталту трошки асуджаю. Але кожны есць дранікі такімі, якімі ён іх любіць. Але яшчэ і цыбулю, просто псаваць дранікі. Що у нас з фепасами? Незразумела. Ніколі не разумеў варэнікаў, лепш ужо проста таго вішнёвага варэння. Ну слухай, ну гэта не зусім. Варэнікі топавыя, проста у цябе нармальных варэнікаў не было ў жыцці. Варэнікі класныя, галоўнае іх правільна гатаваць. Все, цяпер усе хочуць есці. Чакайце, я пагляджу, ці ў мяне стаіць. А, все правильно тут. А сабы? Сабы на месце? Капец, столько гэтую гульню гуляю, я не памятаю, дзе тут што наладжваецца. Жесть. Да. Во, добра, знайшла. Нішто мяне з голасам. Чакайце.
Хлеб з варенням і вареники гэта розныя рэчы. Так, база. Вареники у іх такое, яны больш такія делікатныя. На Твиттері Strong Opinions не толькі пра дранікі, але і пра квас і пра піва, можа быць, і пра пра згушчонку таксама, гэта вельмі важна. Ты самы разумны, сапраўды толькі што я ж сытая, але вось пагаварыла пра гэтыя дранькі, есці захацелася. Што вы нарабілі? No problem. А я паем ужо толькі заўтра. Не, ну мы, мне здаецца, не дуже падыходзячы выглядаем. Не пасуем мы. Во, цяпер пасуем. Нават лепш у мяне і лук. О. Ну, што ты нарабіў, Гомзік? Добра. О, до речі, вибачаюся. А, трохвимірове, то бок... О. А, ну все нормально, 2 канали. Блакитный контейнер, окей. Ой, згушчонка гэта асобны лол. Я да твітарскай страчу не заўважала, што у нас 2 розных вытворцы ўвогуле ёсць. Мне гэтыя банкі аднолькавыя. Ну ты, канешне. Мне здавалася, усіх з дзяцінства павінны былі быць Strong Opinion. Ну, слухайте, ну, блин. Ганьба. Па-першае, лідская топ. Мне не падабаецца, што тут зброя ляжыць. Значыцца, нам што, біцца прыйдзецца? Бля, курва! Ты курва! Я ведала! Ну ты курва! Ну, глядзіце, папёрлася яна. Мне ё час! Добра. Ось курва, ну. Чуяла я. Адчувала, што нейкая срака мяне чакае. Што не можа быць усё так проста. Тэрарыстка нам бы проста не напісала такое. Рыдлёўкай всіх. Усіх рыдлёўкай. Шо ты? Шо ты? Весело? Ну!
квас таксама розны. Ну ясна, гэта пастка была. Ну я разумела, што нешта гэта падазрона. Не халеры. Яны напрыдумлялі тут. О! Ясна, яны вырашылі мне адпомсціць і зрабіць выгляд, нібыта гэта пані мяне шукала. Хатні файны, але людскі топ. Так, стоп. Толькі не трэба вось зараз гэту ерасць версці пра тое, што калдуны гэта сапраўдныя дранікі. Ты давай межы трэба ведаць. Адна справа рабіць дранікі з мукой і мясам, а другое казаць, што гэта адзінае сапраўднае. Наша царква правільная. Ну, добра. Атрымліваецца, атрымалі мы пиздов. Цяпер поедем на іншы квест. Я не кажу, што мой бог адзіны, мае дранікі адзіныя. Але я лічу, што яны правільныя. І ўсе іншыя дранікі нам зайздросцяць. Ой, вітанкі мегапазерскія. Что так? Что ты придумал? Святы нешта недобрае задумал. А, я тут была? Выглядае як файнае месца, дзе можна ад мясцовых праваахоўцаў хавацца. Не праваахоўцаў, а мусароў, карацей. Добра. Attention Dogtown. Lieutenant Colonel Ben Slayton. It's official. Starting today, I'm in charge of Vargas. Now you residents of Dogtown look forward to a bright future. Дранікі ўсяго толькі бульбяныя бліны. Калдуны гэта ўсяго толькі бульбаны і пельмені. База. Як гэтая піраміда файна выглядае ў дзень, я ніколі не звяртала ўвагі. Давай, ратуй прынцэсу, гэта святая справа.
И задавила. Нормально. Яка я молодчинка. Все, пошла бойка с хедхампером, я зрозумела. Мне что занизко была камера. Я пофиксила. Все, ось бачиш, Орегано все придумала за тебе. Просто придумай, як привабить хедхампера на твой стрим. Я не на тим поверсі, так, я не на тим поверсі, мені треба бути ніжей. А як тут ніжей? А, тут спуститься ніяк можна. Напевно. Можу хна, ну, пойду шукати. А, курва. Не-не-не-не-не-не. Yeah, that's right. You're my bitch. Так, не, ну слухай, я не хотела биться, але ты тут такое сказанул. Хто тут яще сучка? Попизди мне тут. Хоть фу. Война драниковая. Из Твиттера на Твич. Так а що, я не зрозуміла, куди йти? Популярне для мене питання, конечно, коли я огульні гуляю. Тут не подняться, ясно. Треба ніжей. Где ж я возьму, хотя я ніжей вам. Там чарики. Во, дякую за водичку. Ой, меня в окно отчинено. Почекайте. Думаю, чего так зимно мне сидеть? Оказывается, просто заправды на улице холодно. Блин. Мені здається, проблема ў тым, што я зайшла ў гэтае месца схаванае. Там былі нейкія катакомбы, а потым я з іх выйшла. Таму што я не магла зразумець, куды ісці, падумала, трэба адкласці гэта на потым. І вось я адклала, я вярнулася, і цяпер мне гульня не паказвае, куды ісці. Дакладна. Холера. Ну, прыемна ведаць, што не я адна такая. Але... Ага, мне туды, напэўна.
спуститься, не? Молоток. Якія дранікі? Тру. Дранікі. Вось, напэўна, мне сюды. Я памятаю, я яшчэ ішла па нейкім падзямеллю і думала пра тое, што гэта ўзровень з каналізацыяй з Vampire the Masquerade Bloodlines. Блин, такая тут атмосфера, так. Ага, каб мне у вочы не біла. Всё, падрыхтавалася. Я памятаю, што я бачыла гэты кампутар. І вось тут ёсць схема. Трэба яе знову зрабіць здымачак. Спадзяюся, што мне гэта чымсьці дапаможа. Вось як зразумець, дзе я знаходжуся, канешне. Что, богемка? А што пасля кіберпанка? А не ведаю. Я не вызначылася пакуль. Ну вось, камера адна. Магчыма, Mass Effect. Неякі ён добра пайшоў на мінулым стрыме. Можна, напэўна, і паспрабаваць. Яшчэ ў яго пагулячкаць. Страшно, вырубай. Романсить каточка, ну. Абы... І вось Драгонагу 2 я праходзіць не буду. Ужо выбачайце, я неяк... Яна мне настолькі не падабаецца, што я нават не магу прымусіць сабе гэта зрабіць. Некая яна, ну ніякая для мяне. Абсалютна і цалкам. Здавалася, вось чыста дзеля рофлу яе папраходзіць, але вось нават па прыколе, па прышпіле я не магу. Ну проста не магу. Яна мне настолькі не падабаецца. А, тут лесвица была. Зразумела. Ага, не пройти.
Не, слухайте, нават за лапки я гэта не буду рабіць. Кшталту, ну вось назбіраеце вы лапки, што буду сябе прымушаць гэта рабіць, я не хачу. Навошта мне нават рабіць магчымай опцыю, дзе я буду рабіць тое, што мне не хочацца. Давай. Я лічу, што гэта неправільна. Это не настолькі класная гульня, каб увогуле на яе час марнаваць. Я, мабыць, у Драгонагу 3 пагуляла, але неяк мне не дужа хочацца пакуль што. О! 199. Давай покажу больше. Вось, тут зброя. Пісталеты з глушыльнікамі. Дарэчы, арасакаўскія. Вось такія. Тут нават і ў апісанні іхняе. Яны для скрытных аперацый, яны маленечкія, іх вельмі зручна насіць з сабой. Такія справы яшчэ выглядаюць няблага. Карацей, відаць, табе прыйдзецца заняцца нейкай аперацыяй скрытай. Вось. Але ты гэта зробіш са стылем. Тое, што табе трэба будзе зрабіць. Ну і Арасака, гэта карпорацыя, зноў усё пра працу карацей будзе. О, там нешта ё. Нейкае метро. Ха? Ясно. Я сюда, напэўна, зарано прыйшла. Там ужо цалкам другая лакацыя. Іншая. Хех. Добра, пойду далей шукаць там гэтую паню. Там яшчэ ніжэй трэба спусціцца ці як? Абы не было нейкіх ужалак тут. Я занадта сцыкло для такіх рэчаў. Я нешта чую. Божухна, напужаў мяне. Зара. 2. Вітанкі, лепуся. Так, гэта 6.
Гэта 4. Гэта 2. Ну і змест. Я не ведаю, чаго ты чакаў па-азерскі. Гэта змест. Цябе чакаюць змястоўныя выходныя, напэўна. Ці змястоўная пятнічка. Спадзяюся, вечар пятнічкі будзе і змястоўны. Некая реклама была? Окей. Я, дарэчы, рэклама у мяне мінімальна стаіць. Я вось думаю, ці іх больш ставіць, ці менш. А то я там Twitch абяцае, што будзе больш процент даходу ад рэкламы, калі паставіць больш рэкламу на гадзіну. А мне неяк такое, мне здаецца, гэта гаўно, таму што потым менш ужо нельга будзе паставіць за гэты парог у 3 ці колькі там рэкламы на гадзіну. Ну, у цябе, вядома, вось рэклама будзе паказвацца ўжо ва ўсіх, хто карыстаецца, карацей, знаходзіцца за мяжой, па-першае, па-другое, хто на мяне не падпісаны. Мне здаецца, гэта новая нейкая камера. Ну, а не, гэта ўжо была гэтая камера расцяжачка, зразумела. Зараз будзе расцяжачка. А, я ж магу музычку ўключыць. Зараз. Што ў мяне? У мяне нічога там. Чакайце. Будзе зараз. Пад музычку. Ну так і што, Amazon, калі у цябе Prime Gaming, то ўжо ўсё. А не, гэта ж ты павінна быў быць падпісаны на мяне. Хаця? Вітанкі, вітанкі. Так, я не ведаю, што там будзе за песня, але... А не, гэта ўжо была песня. Давайте я іншы бок уключу. Дзякуй, дзякуй, вуш, мне таксама падабаецца вельмі. Во, трэба сапраўды зрабіць, пагадаць на плееры. Трэба больш касетаў, каб было, напэўна. О, ідэальная песня для расцяжачкі. Добре, порухалися трошки. До речі, Лепусі, я забыла тобі ж показати, ти ж тільки прийшов. Я ж не показывала еще тебе.
глядзі. Я сабе касетны плеер купіла. Зараз такую табе песню пакажу. Ты такі ж дзед, як мы тут амаль што ўсе. Табе песня падабаецца. Ну, зараз я такую песню табе пакажу. Так, гэта ў мяне была Б старонка. Бок. Не. Давай на початок перелистаю трошки. Думаю, хопить. Ні, треба яще. Вітанки, вітанки. Яще. Яще. Зусім. Яще. О! Гэта тая песня. Зара будзе, зара будзе. Dorime, interrimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lanciremo, dorime. Ameno. О, у тебя застались кассеты? Блин, круто. У меня не засталось моих кассет. Ну, тем больше, что после эмиграции. Літаральна, ідэальная эмотка арыгана. Вось, карацей, нават гэта сапраўдная кассета, разумееш? Сапраўдная кассета. Мне нават яшчэ другая ё. Тупо топ. Во, я энігму яшчэ хачу. Ну топ, карацей. Всё. Пофлексила. Можна гуляць далей. Добра, Лепусі, вось чыста табе, як знаўцу, можаш, не ведаю, загадаць, будзем гадаць, скажы, вось колькі мне гэтую касету, на колькі мне секунд яе пракруціць і ў які бок, і будзе табе прадказанне. Не, я не ведала. Карацей, калі хочаш, каб табе вось зараз пагадала я на касеце на гэтай, скажы, колькі секунд у які бок пракруціць, і будзе табе... Блядь. Курва. Я знайшла, куды ісці, але... Каб пагадаць табе на касеце, ну не ведаю, спецыяльны... Не ведаю. Якая там песня трапіцца? Табе не цікава? Пракруціць касету на колькі секунд. Ну, кшталту, колькі секунд мне націскаць кнопку. Блядь, не тое, не тое. Не той сейв. Не, просто на колькі секунд пракруціць касету ў які бок, і там будзе якая песня. Ну, карацей, каб табе трапілася якаясьці з гэтых песняў эры, з гэтай касеты. Добра, пайшла я. Блин, я яшчэ памятаю, што у мяне
быў скіл раней вядома, я магла даволі хутка ну, зразумець па памяці, колькі мне трэба трымаць, каб была, ну, прыкладна наступная песня. Цяпер я ўжо, канешне, не ўмею так рабіць. Я ўжо не памятаю. Колькі табе ціскаць, у які бок? Весела ж, давай паспрабуем. Падумай. Я магу яшчэ другую касету ўключыць, калі табе цікава. Хвіліну у які бок? У адваротны ці форвард? Ось курва. 45 секунд наперед. Поехали. Натискаю наперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40. Нет, 40. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Зарано мне 40 было. Я боялась просто, что кассета скончится. Я не памятаю, як гэтая песня называецца, таму я табе не скажу, што гэта за песня табе трапілася. Я не ўсе песні эры ведаю на, ну, па імёнах, па назвах. Але песня топ. Канешне, можна, канешне. Добра. Я спадзяюся, мяне не забаніць там Twitch, не выдаліць музыку з запісу, просто праз тое, што я тут слухаю. Добра. Канешне, так. Блін, гэта яшчэ не ўсё. Гэта кампухтар я нібыта таксама бачыў. Вось знову гэтая штука. Гэта ці тое самае, ці не? Нібыта тое самае. Не, ну Poets of the Fall... Хаця, ну, паглядзім, можа тут якасць была гуку не настолькі класна, каб ён зразумеў увогуле, пра што за песня. Крацей.
Мо пашанцую яшчэ. Блін, я зноwu ў гэтыя катакомбы выйшла. Ды халера. А гэта выхад. Ясно. Немагчыма прайсці гэты ўзровень, я зразумела. З маімі навыкамі згубіцца дзе загодна, гэта вельмі складана. Блін, я не гуляла ў Control, і гэта вельмі крута, што там грае Poets of the Fall, таму што гэта ж яны пісалі саундтрэк да Макса Пейна. Сядзі, давай. Клас, клас. Гэта крута. Класна, калі вось супрацоўнічае. Ну, кшталту, гэта класна. Проста праз тое, што тады у гульні заўсёды ёсць сваё у гульня ў кампаніі заўсёды ёсць сваё асаблівае гучанне. Гэта як ведаеце, калі Нолан з Цымерам супрацоўнічае. Ой, круто. Шталту, гэта вельмі класна, калі вось так робяць. Вось ты можаш не ведаць. Карацей, ты можаш чуць музыку Ханса Цымера і карацей, яно вельмі спалучаецца з фільмамі Нолана і наадварот. І ты ўжо нібыта чакаеш гэтага кожны раз. Вельмі прыемна. Блін, дык куды? Он едзе. Ну, сапраўды, з гукам ён херачыць вельмі файна. А які саундтрэк у Інтэрстэлары? Блін, вось куды ісці? Рэальна, у кагосьці ёсць ідэя, куды ісці. Нават не запытацца у каго, хто гуляў гэта, таму што гэта дапаўненне, у яго амаль ніхто не пагуляў яшчэ. А вось Дюнкерк я не глядзела. Я проста не вельмі люблю фільмы пра усялякія пра вайну і такое, таму я неяк прапусціла, карацей. Мне не хацелася глядзець. О! Не? Ці гэта я знову? Блядь, я ўжо нікому не веру. Блін, гэта нейкае новае месца, слухайце. Няўжо я знайшла новае месца? На захад ідці ў Польшчу. А што за кружэлка ў цябе? Скажы, мне цікава. А що там такое? А що відбувається? А страшно? Я ўсё адно не ў тым месцы, правда? Гульня! О, класна на картах сиджу. Что там с пяточками? Холодос нейкі.
Блін, ну і куди я трапіла? Я думала, гэта новае месца, а гэта просто тупик. Клас. А не тупик, слухайте, не. Hold it! Блять! Not another step! Курва! А вы мне кажете у хорроры гулять? Блять! Мне інсульт сраки будзе. Бля, пиздец. Мяне вельмі просто напужаць. Потым котку покажу, калі разбярэмся з гэтым, покажу котку. Божухна. Будзем глядзець на котку і узнаўляць гэта чалавечнасць. Пиздец. Я толькі знайшла, куды мне ісці. Страшно. Теперь мне знову блукать, так? Блядь, где я? Я ж не знайду знову гэтае месца. Гульня. Гэта бесчалавечна. Я разумею, што яна не разлічаная на такіх сцыкуноў. Сцыкух. Бы я. А вось. Где там был проход? Во. Ну, я не хотела ее стукать у лыж. Добре, что и не я. А, курва. Bree, right? Hand sent me. You get the card? Sure did. But I'm not about to talk to the bad end of a barrel. Did you even think to flip the safety? Божухна. Пиздец. Женщина. Хто Clearly ж так don't know how to робить? use it. So stash your pop gun, please. Да я наведаю, яким користатися. Вона shit. мене One забила. for you. Sorry, Пиздец. but you know, I can't trust anyone. Great, give me the card. We'll go inside. Shouldn't remain in plain sight. Not overdoing it with the caution? You even listening to me? Yeah, Ooh. let's go. Гэта бункер схаваны. Okay, let's see if this does the trick. As far as I know, nobody's been here in the last decade. And the systems date back to 2013. 2013 года система. Давайте поглядим на Fingers дедовские crossed. системы. We're in. Десятигодовой давнины. Some of the security measures might still be active, so you go first. No, not going anywhere till you explain a few things. Так, Oh. Didn't think I was paying you to ask questions, but okay. What do you want to know so badly? ну дзеля чаго я ризикую з сракою? What do you plan to find down here, exactly? Well, if the files I borrowed from Militech are up to date, the lab inside's teeming with secrets. I plan to Ну, learn them. фризура топовая. Knew a media once. He liked to dig up Megacorp dirt too. Tried to expose some veterans aid scam, a glorified corp PR campaign. Max Jones, WNS. Any buzzers buzzing? WNS buzzer is. Don't know the man, but I envy him his job. Think his position's vacant now. What? Report didn't generate waves. Max dropped it. I forced him to. Corp would have zeroed him for it. I see. Truly motivating tale, that. Thanks for sharing. Now go in. See if it's safe. Ух ты. Так, турель. Неактивная. Камера. Неактивная.
Keep Я moving. ще турель. Let's go. Got turrets, but they're offline. Come on in. Камера. Чи її можна включити? Ні, я її нельзя включити. Shit. Card's not working. Hang on. Let me see if there's another route. This way. Let's go. Містер Хенс. Що робимо, містер Хенс. We've been lucky Працюємо. so far, but watch out. Can't know what these old systems will do. Actually, turrets like these operate in sequential circuits. Hacking one triggers a feedback loop that boots up others. So don't hack any of them. Go in. А, їх нельзя хакати. Курва. А, ну да, реально нельзя хакать, лол. Їх треба було деактивувати, а не хакати. Добре, я зрозуміла. Мені хотілося поспробувати. Я зрозуміла, все, окей, нельзя хакать, так нельзя. Я деактивую. We've been lucky so far, but watch out. Can't know what these old systems will do. Отримлюється ваш улюблений фільм Нолана і твій гомзик гэта Actually, Дюнкер. turrets like these operate in sequential circuits. Hacking Твіч one каже, triggers що a простий feedback день loop that boots прибирає up others. хайп-чат. So don't hack any of them. Go in. У сенсі. Вітаночки, сержант Гайзер. Добре. Я гляджу. Їх треба просто виключити ніяким чином. 2013. О! Компуктор. І що з вами робити? Ага, яна выключаная, гэта турелька. І гэтая турелька яна... Не, гэта турелька ўключаная. Але калі я хакну, Come on, напэўна, we don't будзе have- пагана. Не крычы на мяне. Курва, ну... Оп. Добра. Калі я міны просто выключу. Ясно. All clear Максимум... now. Не-не-не, я думаю, магчыма, ёй нейкі больш прышпільны спосаб гэта зрабіць. Ну, добра. Пакульчики. У Нолана всё крутое, ну, правда. Я не все фильмы глядела, вось Дюнкерк не глядела, дакладна. Мне цікава, We've сапраўды, been lucky so far, but watch out. я Can't know what these пагляджу old systems will ва do. ўсі камеры. Actually, turrets like... So don't... Яны ўсе кшталту іх можна не хакаць, але я просто пагляджу, што там далей. Ну вось я. Добра. Камера нумар 2. Камера нумар 3. Ну тут нікога няма, напэўна, таму не мае сэнсу. Ага, компуктор. Не перашкаджай мне.
Професіоналка працює. І тут міни. Блін. Їх треба буде нейкім чином обійсти. Бля, яким? Напевно, можна нейкім чином не чапляць гэтыя міны. Блин, ну такое. We don't have time. Шш. Працюю ж, кажу. Турельки неактыўныя. Ну, паспрабуем не хакаць нічога. Your face! Scanner didn't recognize you! Блядь. Holy shit! Ды вы гоніце. Там быў сканер. Take him out! Ну, то бок, іх рэальна трэба было. Блін, я думала, ёсць нейкі больш цікавы спосаб. Выбачайце, я зразумела, няма ніякага спосабу. Таму што там ёсць гэты кляты сканер. Я ўвогуле, шчыра кажучы, я не ведаю функцыянал стрымоў на Ютубе. Ён, напэўна, толькі самы базавы. Ну, ва ўсялякім выпадку, мне здаецца, We've been lucky менавіта so far, так. but watch out. Sit. То бок, хутчэй за ўсё, вось гэта штука, яна. Калі я выключу камеру? Я хачу паэксперыментаваць проста трошкі. З гэтым. Пачакайце, мабыць, яшчэ прыйдзецца перазагружацца. Цікава, гэты сканер, ён у Keep it moving. камеры? Let's go. Слухайце, сапраўды. То бок можна просто... Каб не біцца, варта просто выключаць камеры. Got a tight schedule, you know? Вой, ты замкніся ты. Так. Зараз. Ага, тут толькі паведамленне. Come on! We don't have time! Няўжо мне сапраўды трэба ўсё хакаць і няма больш элегантнага рашэння? Я хачу больш элегантнае рашэнне. Што вы гэтае мне? Блін. Я хачу прыгожа гэта прайсці. Без страляніны непатрэбнай. Гэта ж Keep it прышпіль. moving. Let's go. Ой, ды чапіся ты ад мяне. Мувінг, табе гэта ўсё. А
А что? Я хочу перескочить. Блять. Лол, что это? А что было? Добре. Mercs first. Ти... Мне просто треба под мины становиться, чи что? Ты Дивное решение проблемы. И тут, и тут, и тут турель. Come on, we don't have. Your Блядь. face. Scanner didn't Какая recognize you. камера? They'll hit us. Ну і що? Ні, слухайте, я ще раз поспробую. We've been lucky so far, but watch out. Can't know what these old systems. Sit on. Got a tight schedule, you know. Дякую. Все, треба все виключити, я зрозуміла. І просто наступати на міни. Блін, навіть не пінгануть же ж. Каб усі убачать. Ой, ну хопіць уже мяне падганяць. Ага, а вось з гэтай камерай нічога не зрабіць. Блін, я ж хакаю знову. Добра. Не атрымалася. Окей. Што трыгерыць гэты? All clear now. Вось як гэта трэба было зрабіць. Вось вы бачыце, гэта можна было нармальна зрабіць, просто знайсці поінт і ўсё зламаць. Добра, вадзічка. Краш прыйшоў. Ей. Mercs first. Ой. Я рада, што я знайшла больш элегантнае рашэнне для гэтай праблемы.
Я маю на ўвазе гэты квест, таму што я ўпэўненая была, што нельга настолькі тапорна яго прайсці. Можна, канешне, проста перастраляць і перахакаць усё, але гэта ж не крута. Калі мне кажуць, што калі яна мне кажа не хакай проста, гэта значыцца, што ёсць такі варыянт, пры якім я магу проста нічога Come on, не we страляць. don't have time. Ой, замкніся. Мяне расцяжачка, пані. Добра. Зараз будзе мяне падганяць. Уявіце сабе запісаць касету самурая. Вось гэта тэма. Трэба будзе гэта зрабіць. Doing great. Keep it up. Не, ну все, я все зламала. То бок не зламала, а мануальна адключыла. We're almost there. А, во, стары інтэрфейс. Слухайте, круто. Это мне падабаецца. Што у старых кампутараў іншы інтэрфейс. Ну яны ўсё адно выглядаюць непагана. Тут ёсць магчымасць запісаць. Канешне, яна будзе не ў якасці нармальнай. Але Come тут on, ёсць, we don't have можна time. запісаць праз радыё і можна вось тут ёсць мікрафончык. Хутчэй за ўсё, ён супер паганы, але праз яго можна запісваць свае касеты. Вы што, ніколі не запісвалі свае мікстейпы? Ну, калі былі плееры касетныя. Я сама гэтага ніколі не рабіла, але ў мяне аднакласніца гэта рабіла. Богдан Коваленко і Дарына Коваленко. Богдан Коваленко гэта бацька Дарыны Коваленко, таму што яна яму піша: Got a tight тата, schedule, я you know? працую. We love you too, донечка. О! Блин, я не думаю, что я наживая. Что там яшчэ были за листы для Дарыны? Come on, we don't have time. Ты хопить. QA. Ти что? Приспинем. Гэты чал быў Хэнк аматарам Джоні Сільверхенда. То бок гэта было да жніўня 23-го. Ага, сапраўды, слухайце. Ха! Ты чакай, я даследую мясцовасць, гэта цікава. Что за люди тут працавалі? А божухна. Спадзяюся, што там тая камера, яна мне не пашкодзіць.
камеры мне не шкодит. Гэта Can't have bad luck all the time. We made it. The mainframe. The host. Ну вось я яго і гэта да яго і прычепілася, каб блин, класна, і все такое старое. Найс. Unbelievable. There's even files from the Third Corporate War here. О, Yeah. дед прийшов. Militech was tap dancing on its tits trying to keep Sokka from pushing him off the stage. Кот прийшов. The oldest ones are encrypted. But wait. There's some newer footage. Dated 2068. Must be when they came back. Come here, take a look. Що скажеш? Ностальжі, правда? Ясно. Йому нема чого сказати, він просто пішов. Got a tight schedule, you know? Ой, хопить. Yeah. Okay, it's recording. Senior Research Specialist Evan McCrae, this is day 3 of our expedition. We've moved some equipment to the bunker. The old rail system remains largely functional. They might have used it to transport heat exchangers from the lab once upon a time. There is a mountain of old research here. I'll see if we can find a use for any of it. The bastards were trying to reopen the project. Well, Caesar managed to breach one of the data forts. He found fragments of some outdated code. Command controls for a weapon, perhaps? All we need now is an AI to merge its findings. Lisa will probe the black wall for any potential gateways. Huh? Oh, right. Day 39. Thanks, Lisa. Удвоїх були. Hear that? They wanted to breach the black wall. Ага, я зрозуміла. Day 50, 5-0. We received orders from HQ to shut down and return home. They say we're not safe here anymore. Caesar's packed us. We await Lisa's return. The poor thing's been in the bunker for 2 days. Jacked in. Or is it 3? She just won't come out. She's trying to download the data from the fortresses, but we can't hope to take it with us if she does. Now that's it. Ясно, я нас з Блэкволом I'm gonna там get her, гуляється. Caesar. Shit! This is bigger than I thought. Militech using some rogue AI to augment their old weaponry? This is huge. Yeah. Militech and some secret weapon. Street's been saying it for ages. Usually between worlds ending on Tuesday and Bart Moss is hibernating in a fridge. Look, if it mattered, would have been old news years ago. Kidding me? You hear about Soul Killer? Now imagine a similar project, only Militech's pushing the buttons. These things changed the world. And not for the better. At least not for people like us. Like other peeps haven't tried to contact Blackwall AIs. Failing to see the big break there. Look, Voodoo Boys poking at the Blackwall is one thing, but one of the world's most powerful megacorps weaponizing a wild AI? Infinitely worse. When people learn Netwatch is busy hunting ordinary Joes while giving the megacorps free reign, imagine the outcry. Добре. So, we got it. Grab what you need, let's Delta. Dante! What the? О, Howdy, Bree. Hazed me once, won't do it again. Who the hell are you? Really? Dante Caruso. Militech Special Agent. Stand down. I'm here for Bree. Couldn't give half a shit about you. Knew she was hiding somewhere in the area. Knew you were looking for her. Just had to watch and wait. Thanks, kid. Hope you're not about to start Охуеть. thinning her. Must have filled your head with all sorts of horse shit. Said people like you were after her.
We're gonna kill her. Hired me to keep that from happening. Oh, Pilgrim. She told you she was a media, right? Yeah. Only journalism she's ever done was to write articles where you can muck at our competition. Ah. Can see those gears churning now. Yeah. Я You worked for ведала, что Militech. она корпоратка. That true? Yes. Took the gigs because that meant I got access to their archives. You gotta believe me. He knows I'm close. He wants to stop me. Another failure to communicate. You don't know my mind, but I sure as hell know yours, Bree. A flag in the wind's what you are. Whose pocket are you in right now? Arasaka? Netwatch? That quant you were pulling intel from. Caesar Maharez. You know they zeroed him, right? What are you talking about? Bree's just in it for the cred. Thing is, cause of her, they'll wipe anyone who touched the project, including you. You want that? He's just trying to scare us, V. You know that. Не, я тебе не Sorry, доверяю. Bree. Stop him, V. Lab ain't big enough for the both of us. Come on, just zero him. Бля, я не ведаю, а что робить? You really want to stick your neck out for her? Блять! Так, почекайте. А, блин. Мне мало часу. Что я хочу зробить? Мы не праходзілі гэты квест. З аднаго боку нас нанімалі і Хэнс нам даваў місію дапамагчы ёй, калі я не памыляюся. З другога боку Чал кажа, што пані хоча нас падмануць. І яна карпаратка. Вось, дарэчы, Аргана, маеш рацыю. Ён мне больш падабаецца, таму што ён мне пад руку не пиздзеў усю гэтую місію. І не хаваўся ў дупе невядома чаго, і я не шукала яго 20 хвілін. Карацей, яшчэ ён сэксі, таму я думаю, што трэба... Хаця Хэнс будзе расчараваны. Усё ж такі нас наймалі не для таго, каб мы яе забілі. Але яна мне не падабаецца, яна сапраўды, яна піздаболка сраная. Яна мне з самага пачатку хлусіла, таму... Не, нормально мне, нормально. How's it feel, cowboy? Pulling triggers for a corp? Heard a lot of insults in my day. Try again if you want to surprise me. Not looking for gratitude. Just an easy night's sleep. If Bree printed this data, it'd set off a modern-day witch hunt. Who knows how many it'd hang. It was her. She's the one who gave him Maharez. Meaning, see for yourself. Huh? What am I looking at? A log of all her convos with Netwatch. Bree planned to sell the lab data. Ага, яна хацела прадаць гэта Netwatch. Ну, то бок, яна сапраўды кусок гаўна, яна нічога не хацела з гэтым добрага зрабіць. Я думаю, што гэта літаральна і ён і ёсць. Я, правда, не ведаю, як падсядла. Ну, кшталту я бачыла ягоныя відосы, дзе ён размаўляе. Слухайце. Давайте праверым. Інтэрв'юшкі з падсядла, і мне зараз цікава, ці сапраўды ён і гучыць, як ён. Таму што я яшчэ мінулым разам, калі мы на яго трапіліся, я сказала, што ён выглядае як Дэвід Падсядла. Я ведаю, што ў яго нейкі персанаж у гульні, ну...
Дзесьці у яго былі інтэрв'ю. Я кшталту бачыла ягонае в'ю на стрыме, таму ён нешта казаў. Во. Але вядома, тут будзе гучаць хутчэй за ўсё больш грозна, як жорсткі чат. Hello everyone. My name is David Posiadło. I'm a Polish musician, and today we're at the studio, and then we are recording a song for the Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Ну такі ўжо булечка, ну. Play the game, listen to the song, and I hope you're gonna fucking cry. Ну слухайце, вось падобна. Слухайце, рэальна, вось яго, калі ён размаўляе сыходзіць на болей вось нізкія, ну не ноты, калі ён размаўляе, ну карацей, калі яго голас ось такі уніз ідзе, то ён падобна гучыць на гэтага чала, то бок значыцца ён яго сапраўды агучваў. Ля, класна. Grab the eddies and run. Ну ён. Like I said, still feeling sorry for her? Так, я адчула себе вельмі тупой. Really thought she was trying to do something good. Road to hell wouldn't be paved without good intentions, kid. Important things to head in the right direction once you see it. Можна автограф, плиз? Ну, плиз. Guessing Militech aims to secure the project, resume research. Ну, персонаж його, Maybe конечно, someday, жесть. sure. Not today, not tomorrow. Making it not our problem. Truth be told, hope I'm dead and gone before they do. So the data, what's your plan? Saw the tapes. Militech was trying its damnedest to breach the Blackwall. Listen to a little voice of reason. Forget, move on, live on. Добре. You find yourself losing sleep over it someday? Well, just turn over onto your other side. Добре. So that's that. One more thing. Do me a solid, kid. Deserve your cut. Little piece of advice, too. Believe in people, sure. But don't ever trust them. Ні, я їй не довіряла ніколи. Gotta wait for all the data to wander home. Happy trails, kid. Ля, який він крутий чал. Ну. Ну, слухай, ну гэта ж... Гэта найстач, ён напівае сабе пад нос пяе, калі пампуе гэтыя дадзеныя. Не, ну гэта ўжо, відавочна, гэта ўжо для тупых кшталту, хто яшчэ будзе напяваць, калі не Дэвід Посядло. Блін. Ну, слухай, Хедхампер, разумееш, я разумею, што у мяне тут распрацоўшчык пад бокам, але гэта ўжо, ну, не так цікава, просто такая прыйсці ў суседні пакой і запытацца. Мне часам хочацца і самой адказы на пытанні знаходзіць, разумееш? О, гэта мне. Бай. Не, я не праходзіла Майнкрафт, я будавала хаткі і чыліла, вось. У мяне не было мэты, шчыра кажучы, яго прайсці, таму што я разумела, што гэта шмат. Max Jones, Bree Whitney. Don't know who hurt you, but
but you clearly got something against the free press. Яна не журналістка, бро. Яна корпоратка. Не кажи мне, что я супраць свободной журналістики. Не мне, окей? Дякую. Дед кляты. Ось цалкам не на тую напал с такими закидонами. Блин, ну... Ну, я разумею, што, магчыма, ёсць людзі, якім не падабаецца музыка падсяду, але мне ягоныя песні не дужа падабаюцца, таму я яго... Нават калі б мне тая пані падабалася, я б яго не змагла забіць проста праз тое, што, ну... Блин, ён жа... класную музыку піша, ну, чаму б і не. Так, цяперка трэба адсюль выйсці, і гэта ўжо будзе другая праблема, новая абсалютна. Бо гэта ж я. Мы будзем, карацей, гэта квест увесь сённяшні стрым праходзіць. Зараз я яшчэ 2 гадзіны буду шукаць, як адсюль выйсці. Канешне. Там жа было побач выхад, але я яго прапусціла і пайшла ўвогуле ў іншы бок. І цяпер я абсалютна не разумею, куды мне рухацца. Ну вось, ну кшталту, я ведаю, што там увогуле складана далей будзе і ўсё такое. Мне не было мэты забіваць смок. Я ведаю, што гэта не хуткая справа. Мне, карацей, не хацелася завісаць на тое, каб шмат. Мне падабаецца Майнкрафт, у ім весела бавіць час, але я зразумела, што ну, вось не настолькі мне спадабаўся, каб я рэальна там шмат часу хацела бавіць. Не хочу пакрыўдзіць нікога, хто вельмі любіць Майнкрафт. Безумоўна. Гэта вельмі класная гульня, просто... Просто мне не так зайшло, напэўна, як вам. Ось там вот. Не будем забивать смоков. Ну и куды мне теперь вести? Help! А, ну треба пателі, добре, пателі містеру Хенсу. Блін, йому не сподобається, конечно. V, I need an explanation. Our client has made no payment, and I can't contact her. Why? Turned out your client was lying out her ass. Had me an unpleasant little encounter with a Militech agent. I see. Well, I am sorry you had such a difficult day. But in the future, please remember, A, who your client is, and B, that corpses don't pay. Don't let me down again. Ой, ну яна была не вельмі чалавекам, таму мне не сорамна, містер Хенс, абсолютно не сорамна. Якія шарики, треба паглядзець. Мне не сорамна, карацей, соркі. Ось, цяперака у нас ёсць дапамога у выглядзе. А не, гэта не дапамога. Што? Help? Не, у нас ёсць дапамога, вось, тут паказвае, куды ісці. Фух, нарэшце. Цудоўна. Не трэба забіваць смока. Вы яшчэ скажыце, што Партурнакса забілі. Добраніч, а у цябе заўтра выходны ці не? Вось мне цікава.
Ці шчаслівы ты чалавек? Ну, карацей, добра. Салодкіх сненняў. Нельга забіваць дзеда цмока, ну. Вось жа ёсць людзі, якія забівалі Партурнакса. Выходныя, гэта калі працуеш па свайму графіку, зразумела. Не запрацуйся, гомічак. Во, і малаточак тут быў увесь час. Всё, ну, далі рада атрымліваецца. О, тут прэзідэнтка была. Ну, зараз яна ідзе ў сраку, канешне. Ужо не... А, мы яшчэ можам тут патусіць, атрымліваецца трошкі. І паспаць, напэўна, мы тут можам. А, я магу тут патанчыць зноў. А з Алдуінам... Алдуін гэта іншае. Ты не разумееш. No Life 3. Ну не. Партурнакс ён файны, а вось Алдуін не. О, можем попалить разом с дедом. Ну, добре, давай. Давай уже. Finally. А дякуй. А можна дякуй? Затягнуліся. Калі ласка. Гэта прышпільна, што сюды можна вярнуцца і вось паспаць атрымліваецца. Давайте поспим с правды уже, коли пришли. Жонка Аслюка — гэта таксама іншае. Хотя не іншае, я кшталту нельга. О, Рид! Я не чекала, що це так хутка. My surgery. Lining things up for me? Not quite. Not yet. The process is complicated. My finger's on the pulse. I'm on my way out of Night City. I'd like to meet up, face to face. Choo-choo station out South Caliway. Reed? Okay. Блин, я все больше и больше. Ну, мне супер не падабаецца, конечно, той факт, что мы з ім размаўляем. Напэўна, варта было. Хаця я ўвогуле, мне абое-рабое, мне сапраўды увогуле ні з кім з іх не хацелася супрацоўнічаць. Ні з Санбёрд, ні з ім. Абое гаўно. Добра, гэта мейн квест, атрымліваецца працяг.
Але я не буду яго сёння выконваць, таму што, магчыма, гэта зацягнецца, магчыма, не зацягнецца. Я не ведаю. Просто я стрыміць буду вось яшчэ гадзінкі паўтары, потым мне трэба ісці спаць, таму што заўтра пачынацца вельмі рана. Ну, 2 гадзінкі, мабыць. Не хочацца атрымаць квесты вельмі працяглыя і на сярэдзіне сыходзіць. Блін, хтосьці прайшоў гульню? Ці там будзе нешта на 1000 гадзін, ці нешта, што я паспею прайсці зараз? Хедхампер даглядзеў шмат стрымоў. О, каточак! Дарэчы, дзякуй вялікі за нагад... А, карацей, во. Каточак абавязкова, зара. Мне таксама. Ну, я ўвогуле яму не давяраю, абсалютна. 0. 0 даверу даю. Дзякуй за вадзічку, малаточак. Котка. Так. Дзе котка? Вось пытанне. Дзе котка знаходзіцца? Я не хочу спойлер. А, ну гэта спойлерны адказ атрымліваецца, добра. Мне хочацца паглядзець, што там. Шафа, з табой ясна. Якія ў вас прапановы, ідэі, дзе можа знаходзіцца котка? А. Стол. Ну, на столе яна ўжо была. Ну, мабыць, толькі на тым столе, дзе радыё стаіць. Што яшчэ, якія ідэі будуць? Есці моя хустка для... Не хустка, карацей. Анучачка маленечкая для маіх акуляраў. Дзе моя анучка? Нема анучкі. Добра. Для люстэрка. Окей. Яшчэ ёй нейкія ідэі, дзе можа быць котка? Я котка. І танкі бульбаед. Ну, яшчэ котка нумар 2. Дзе знаходзіцца котка? Дзе яна можа яшчэ хавацца? Вось, кажуць, стол для люстэрка, шафа. Блін. Реально, гэтай анучкі няма. Добра, потым знайду. Яшчэ трошки пачакаю. О, так, так. Ёсць гэтае крэсла, і яна можа там быць. Таму, магчыма, ёсць яна там таксама. Я думаю... Блін, дзе яе даўно не было. Я думаю, што яна будзе альбо у душы, альбо дзерці штосьці. Ну, няхай канапку дзерэ, карацей. Всё. Дзе котка? Зараз мы даведаемся. Вось яна! Хто сказаў на столе? Хто сказаў на столе? Хедхампер! Я адразу на ўваходзе яе заўважыла. Вось яна! На столе сядзіць сапраўды. Слухай, ну ты гэта... Ну ты правідзец сапраўды. На піцы, ну. Ну, глядзіце, якая разумнічка. Ну, ты эксперт па котках, атрымліваецца. Блін, гэта малако з Леніным? А, гэта водка. Ясна. Гэта кот нумар 2. Гэта кіса нумар 1.
курня, курня. Все. Ось яна принцеса наша. А. Я нагуляла 200 гадзін, напэўна, ўжо. І 100 гадзін я глядзела на котку. Ну просто. Кися. Кіця. Ти кіця. Ну яна. Що скажеш? Probably not how you pictured your grand reunion with Alt. I knew she'd change, transform. All started when she went Silicon, hit the net. Ну гэта не малако, гэта водка. You've changed too, you're someone else. I've had fuck all to do with it. Alt's out there, fractaling, globulating, becoming a bigger and better AI. Скажи, And курня I'm here уже. shriveling, spending time with you. Oh, you're bitter. Thought we'd talk, truly, madly, deeply, like we used to way back when. To fix what you busted or to prove something to her? More like prove myself wrong. Dead wrong when I told her we had nothing, were nothing, and shared nothing but sex. It was long ago. Talking decades. Not to me. Don't forget, I've spent the last 50 years stuck in my head. Have a nice night, V. О, ён знік нарэшце. А, не знік. Ну, то бок ты назаўсёды тут цяпер. Ясно. Дай ўжо спакойна котцы тут пагаспадарыць. Котачкі маёй. Добра. Блин, я не ведаю, што рабіць. На гэта квест я не думаю, што хачу ісці. Тут вось ёсць нейкі сайт-квест, увогуле не падпісаны. Мне на яго больш цікава пайсці. А, гэта там, напэўна, гэта сайт-квест будзе з гэтым вар'ятам, але ён у мяне чамусьці глюкануты. Ой, дарэчы, сейвіцца не магу. Чаму я не магу сейвіцца? Окей. Humanitarian convoy was attacked by a ruthless band of nomads. From the very first stage of Незручна, конечно, што час вось так змясціўся, і ў мяне такая розніца цяпер з вамі. War and Crimson Heart recipient Linda Nopes. To the families of those who perished, we at N54 News offer our sincerest condolences. With the NCPD's cooperation, Militech has already announced a retaliatory strike on nearby nomad camps. We continue our coverage after the break. Nicola! Taste the love! Yo, my
Chumers, shroomers, and fumers, Mr. Whitey here. Drop that там milk про toast kibble ежу? and rush to the nearest store for a taste of sweet, sweet, sweet clean speed. Cause life is too short to be slow. Бульбоєд! Дякую великий за те, що зостаєшся коткою сім'ї 2 місяці. Мур-мур-мур. Дякую. Ось твоя котка. Тепер докладно ёсть. Теперь все как след. Будешь растить свою коточку. Котка. Годовать. Ночь будет такая ж пухнастая и великая, як у Орегана. Що у Краша повинно бути ще так. У Гобзика, напевно, самий велізний каточок. Кольки він вже більше за год підписаний. Там уже котиска-сосиска огроменная. Есть щепотка. Блин, а где тут и зебры? Авось. Пустите, опустите. Все, нормально. Ну, гэта сапраўды будзе той пророк вар'ят, але яго на квест у мяне чамусьці забагаваны. Во, яго тут няма больш. І тут нічога няма. Эх, прикро. Добре, завітаємо уже до місця. Wanna read my tarot? Sure thing. Focus on the recent past and what you expect in the future. Ну, вона мені нічого нового все одно не скаже, хоч за все. The Chariot. Так, это You're ready for change. то самое, Ready что и to seek the было. truth about yourself. And to help, you'll have someone from your family? Ось у мене у Кіберпанку котка. The sun reversed. І ще ось така йо. You'll meet some obstacles, but they will be temporary. So long as you follow your own judgment. Stick to your chosen path. Strength. Strength of will, discipline, and courage will always be rewarded. But not necessarily at your destination, as the reversed magician shows. Perhaps the path itself is what's important, and will help you overcome your fear? Окей, дякую. Блін. Треба ще нечто знайти, я вже до Рида не пойду. We don't have to talk about it now. Fury! Carnage! Follow your instincts! During the Militech-Arasaka conflict of the early 2020s, essentially all forms of life have been wiped clean from the megacity. Millions of people, animals, and plants were eradicated in a matter of minutes. And a similar fate awaits any to this day who strays too close to the southern edge of the Korean peninsula and the waters surrounding it. Я ось бентежить то, що я не всі карти Таро знайшла от Phantom Liberty. Що дивно, тому що вони, звичайно, знаходяться у вельми таких відавочних місцях.
может поглядеть. Во, одна, две недзе. Блин, дзе ж іх браць? Яны звычайна ў вельмі відавочных сюжэтных месцах, то бок гэта не тое, каб іх складана шукаць было. Тут нават на мапе можна адзначыць, але вось няма. Гэта ў мяне толькі так, ці гульня сапраўды пераключае светлафоры на зялёных, калі да іх пад'язджаеш. Так. Так, мне таксама здаецца, што яно так і працуе. Я чула пра Cloudpunk. Мне цікава пагуляць у гэтую гульню. Але мяне спыняе тое, што карацей яна ж піксельная, нібыта здаецца, у яе графіка. Магчыма, я з чымсьці блытаю, я проста не люблю піксельную графіку. Вось, на жаль, я разумею, што гэта прыгожа, вялікай колькасці людзей падабаецца, але вось, не маё, на жаль, абсалютна. Ну, слухай, тады трэба спаць. Што ж ты зробіш? Хутка я пайду спаць, ужо даволі позна. Танкі. Здаровы сон, гэта вельмі важна. Калі хочацца спаць, трэба і клоніць у сон, гэта ўвогуле падарунак. Таму што арганізм працуе як след. Людзі, у якіх былі праблемы са сном, зразумеюць. Ауч! Сёння аўторак для тых, у каго былі вось гэтыя выходныя, то сапраўды аўторак. Хотела порадоваться, что, усяго толькі 3 дні працаваць атрымліваецца, але ж не, суботу так само прыйдзецца працаваць. Ненавіджу эту сістэму. Такая машинка. Якія баги са світлом. Я нічого не бачу, щиро кажучи. Не, нормально. Ouch.
Блин, ну классно. Я насамрэч люблю кіберпанкі, просто ганяць на транспарце, слухаць радыё. Гэта як у Need for Speed гуляць. Толькі лепш. Дарэчы, Next Gen, хуценькі трейлер 6-й GTA, і якусь не стану, чакаю нейкага абсёра ад Rockstar. Я таксама, мне здаецца, усе чакаюць зараз абсёра ад Rockstar. Мне здаецца, вось той давер, тая рэпутацыя, якая у нас раней была да Rockstar'аў, яна цалкам знішчылася пасля вось гэтых абсалютна жудасных ремайстараў. Таму цяпер ніхто ад іх нічога файнага не чакае. Хаця... Блядь. Вось вам і Need for Speed Most Wanted. Ну, той ж мне крайм. Ну, просто, ну, не туды заехала. Ну, бывае, ну, з кім не. Блин, ну, цяпер на мяне так само нападна не знойдуць. Ну, затое... Блин. Ну... Окей. Куды цяпер? Ну, я не здзіўлюся, калі гэта сапраўды так сістэма працуе, таму што ўсё ж такі гэта нармальна. Не, ну мне часам прыходзілася чакаць, мне здаецца, чырвоную гульню. Блін, як адсюль? Куды ісці? Сюди, я зрозуміла. Добре. Водичку я попила. Дякую. Розтяжечка. Я навіть і Most Wanted новий не хочу. Я, щиро кажучи, не глядячи на те, що я люблю ось усі ці ностальгічні пришпіли. Це не туди. Карацей, мне падабаюцца усе гэтыя ностальгічныя прышпілы, але пры гэтым мне так задзяўбала, што вялікая колькасць кампаній, яны замест таго, каб рабіць арыгінальныя праекты, херачаць просто ремайстер за ремайстерам. Можна нам просто нешта новае і класнае. Я разумею, што не, што ўсё складана, што інвестары не хочуць, там стейкхолдеры, ім не цікава, гэта занадта рызыкоўна, але гэта ж пиздец. Мне надакучыла бачыць 16-ту частку кожнай гульні. Я хочу бачыць больш цікавыя арыгінальныя праекты. Гэта ж нават гучыць жудасна там. Ва ўсяго ўжо зараз лічба 6, там 5, 4 у найлепшым выпадку. Гэта ж пиздец. Ой, добраніч, Арганка. Я нават не заўважыла. Салодкіх табе сненняў. Во, ну кшталту ремайстары, ну сама як ідэя класна, таму што вось, напрыклад, ремайстер Mass Effect, ён дазваляе мне гуляць перавыданне яго, дазваляе мне гуляць у гэтую гульню вось на сучаснай сістэме. Мы ўжо бачылі на прыкладзе Dragon Age Origins, што бывае, што здараецца, калі ты запускаеш старую гульню на сучаснай сістэме, якую не падтрымлівае выдавец ці распрацоўшчык. Гэта вельмі складана, і яна будзе працаваць без срака. Спачатку яна ў мяне на тэстрымах працавала без срака, бо ў мяне жалеза не вытрымлівала. А потым яна ў мяне працавала праз срака проста праз тое, што цяпер жалеза ў мяне занадта моцнае, яна проста не разумее, як нармальна з ім працаваць. Карацей,
Карацей, гэта класна, калі перавыданні, рэмайстары ці там патчы, які выпускаюцца, каб гульню можна было запускаць на новым жалезе, але, блядь, як мяне задзяўбала тое, што вось Warcraft 3 Reforged выйшаў, все, я не магу набыць стары добры Warcraft 3. Мабыць, я хачу ў класіку пагуляць, все, я не магу пагуляць у яе ліцэнзійнай. Мабыць, я не хачу гуляць у Definitive Edition GTA San Andreas. Цяпер у мяне няма выхаду. Гэта капздец. Мабыць, Blizzard'ам для таго, каб даказаць, што яны нармальныя, варта не рабіць Diablo 4 з неверагоднымі нейкімі лутбоксамі і сезон-пасамі. Мабыць, варта зрабіць нармальную гульню. І так з усімі, блін, халеры іх дзяры. Тыя ж, нават калі робяць унікальныя нейкія праекты, ўсё адно нейкая другаснае атрымліваецца даволі часта. Карацей, сумна. Ужо адзін быў у гэтым годзе праваліўся. Ты пра што, рэмайстер? Ну, сапраўды, нават у Тейлор Свіфт рэмайстары ідуць. Блін, я нават... Цяпер сапраўды стала сумна. Капздец. Ну... Вось, я, добра, я не фанатка Тейлор Свіфт, я не ў тэме. Навошта ўвогуле рэмайстер песня ад яе? Арыгінальны тайтл гэта які? Я ведаю, што не яны рабілі, я ведаю. І гэта прычына, чаму ўсё так дрэнна. Але там жа стаіць усё адно іхняе лога, усё адно іхняе імя. Яны ўсё адно павінны, мне здаецца, у іх жа ёк UA, у іх жа людзі, якія глядзелі на гэта, яны павінны былі пракантраляваць, таму што іхняе імя на гэтым напісана. Таму нават калі это аутсорс, нельга рабіць выгляд, што вы ўвогуле не маеце ніякага дачынення. Яны дрэнныя бізнесоўцы і дрэнныя менеджеры ў гэтым сэнсе, канешне. А памятаеце, як Nintendo забараніла праводзіць турніры па Smash Bros? Ну, гэта Nintendo. Яны ўсё забараняюць. Запі вадой. Ну, запіваю вадой. Добра. Буду спрабаваць адсюль выбрацца. Вось я не разумею, якім чынам. Няўжо прыйдзецца праз бруд ісці? Праз смецце? Блін. Адсюль увогуле выйсці Блін. Паглядзім, я яшчэ сюды ніколі не трапляла. Здаецца. Хаця не. Сюды можна трапіць. Было па сюжэце. На гэту... Да, добра. Nintendo ўвогуле, у іх... Яны вельмі жорсткія ў гэтым сэнсе. Яны пазбаўляюцца ўвогуле ўсяго. У іх супер жорсткія... юрысты. Рабіць контент па гульнях увогуле па Nintendo, гэта па маёмасці Nintendo, гэта вельмі такая справа, за якую табе не падзякую Nintendo. Хаця яны карацей, мне здаецца, вісіць у паветры. Прышпільна. Я дакладна сюды не мусіла трапіць. Блін, а як я? Напэўна, трэба будзе загружацца, бо мне здаецца, гэта... Мне сюды нельга было. Яны, мне здаецца, у гэтым сэнсе яны заўсёды былі супер жорсткія, а цяпер яны проста захраслі ў мінулым стагоддзі.
і абсалютна не разумеюць. Хаця яны сталі трошкі прасцейшыя ставіцца да стрыму. Раней і гэта было з гэтым складана. Да выкарыстання іхняй маёмасці нават у такім сэнсе. У іх, карацей, нават fair use не працуе, нічога не працуе. Просто таму, што яны захраслі ў мінулым стагоддзі і не разумеюць, што цяпер, напрыклад, калі гульню стрымяць у якімсьці выглядзе, то гэта бясплатны прамоушн. Вось для іх гэта не працуе, яны гэтага не разумеюць. Калі людзі, там, фанаты ствараюць нейкі контент па гульні бясплатна, проста, і яны не патрабуюць за гэта ніякія грошы, гэта бясплатны прамоушн, гэта рэклама. Яны вось гэтага нармальна не разумеюць. Нават калі яны там атрымаюць нейкія грошыкі ад Ютуба за нейкі контент па іхніх сусветах, у гэтым няма нічога дрэннага, таму што корпорацыя Nintendo ўсё адно зарабляе халера мільярды больш на гэтай маёмасці, але вось для іх гэта нейкая прынцыповая вайна за кожную капеечку, літаральна кожную капеечку, калі справа тычыцца іхняй маёмасці. Абсолютно печорныя погляды для 2023 года, мне здаецца. Блин, не, я загружусь, я неяк. Блин. Яшчэ музыку паслухаю. Мне страшно. Все одно я уже по неким великим квесте не пойду. Ад Рыда. Ну, можно. Вось, дарэчы, з ромамі яшчэ сітуацыя такая, гэта супер пагана, таму што яны дужа перашкаджаюць так званым... Ой, добраноч, солодких сненняў табе, цудоўнай пятнічкі і выходных. Карацей, гэта перашкаджае дужа людзям, якія займаюцца архівамі, якімі захоўваюць гульні. Вось я успомніла, як гэта называецца, гейм-прызёрвінг, то бок людзі, якія займаюцца тым, каб захаваць усе магчымыя гульні, проста зрабіць іх часткай гісторыі, ствараюць такія вось музейчыкі віртуальнай ці не цалкам віртуальныя гульняў. І для такіх людзей вось ромы, уся гэтая сістэма з эмулятарамі, гэта вельмі важна. Сістэма сімуляцыі, сістэма з перавыданнем такім вось падпольным, гэта вельмі важная частка захавання гульняў, таму што гульні яны ўвесь час губляюцца. Некаторыя гульні вельмі рэдкія. Некаторыя гульні нельга набыць ужо больш. Напрыклад, нават я не пра перавыданне, як вось з трэцім Варкрафтам, які ўжо нельга набыць легальна. Таго можна спампаваць, вядома. Хаця гэта ўсё адно нелегальна. Карацей, ёсць гульні, якія нельга больш набыць. І спампаваць іх цяжка, становіцца ўсё цяжэй з цягам часу, таму што яны існуюць у фармаце, вось, ну, дзякуючы торрентам іх можна спампаваць, але людзі, якія калісьці спрабавалі знайсці і спампаваць гульню, якой 1000 гадоў з торрентаў, якая яшчэ і не суперпапулярная, яны разумеюць, хутчэй за ўсё, у іх была сітуацыя, калі яны не могуць спампаваць торрентаў, таму што няма нармальнага сідара. Карацей, гэта вельмі важная штука захавання гульняў. Блин, а чаму я не могу захавацца? Я нават пра яе не чула. Ну, блин, такое сабе.
Маеш рацыю, Starfield новы тайтл. Ну, ён вось ведаеш, чамусь ён увогуле як новая гульня у мяне для мяне не адчуваецца, таму што проста гэта Creation Engine, які ўсе ведаюць. Карацей, гэта літаральна адчуваецца бы мод на Skyrim праз гэта Creation Engine. Ну просто ты не заходзіш і гэта не адчуваецца бы новая гульня, ну для мяне. Плюс яна і маральна застарэўшая абсалютна. Ну карацей, ёсць, напрыклад, гульня, па якой я асабліва сумую. Гэта гульня называецца The Movies. Магчыма, вы ў дзяцінстве яе гулялі таксама. Карацей, гэта гульня сімулятар кінакампаніі, у якой ты здымаеш вось фільмы. Там гэта адначасова і тайкун, і сімулятар, таму што ты займаешься ўсімі вось менеджерскімі справамі і пры гэтым яшчэ ствараеш. Ты мог з дапамогай гэтай гульні ствараць невялічкія стужкі. І гэта круто. Яна вельмі класная была. І яе зараз, як і любую гульню Lionsgate, нельга набыць легальна. Во. Ну вось ёй сапраўды ёсць, дарэчы, гульня. Карацей, ёй было б класна, калі б хтосьці зрабіў перавыданне, вось у гэтым сэнсе, ці хаця проста прадаваў яе, зрабіў нармальны патч, каб яна запускалася на новым жалезе, таму што, блін, гэта класная вельмі гульня. Я нават не ведаю, ці можна яе стрыміць, калі ўлічу, што яе нельга набыць легальна, і ці яна запусціцца ў мяне ўвогуле на кампутары. Класная гульня, карацей. Эль Кэптэн. А, гэта чалік, які... А, боже. Quit being a chicken shit cunt, mama. We got this. Гэта я для яго машыны краду. Remember, Daniels? Supposed to help you with this gig. What was that all about? One of his men dropped out after weeks of prep. And me, I'm thinking that's a problem that could bite us in the ass. Daniels disagrees. Anyways, you remember the guy, right? Yeah. Pig who picked up a ride when I dropped by your chop shop. My garage. But yeah, that's him. Anyway, listen up. You're going to Corpo Plaza, Arasaka Docks. Gonna swipe us a truck hauling med equipment. Your backup? Daniels and his buddies from the NCPD. They'll be incognito, dressed as workers. You head on over. Daniels will be in touch. Shit, not a single, Your Majesty. Keeps going like this, El Clowno might even get a haircut. Clapping a truck off Arasaka's docks is a big ask. Any tips? Better go at night. Security will be lower. Daniels will give you more deets. Okay. Great. That all? Ну, у меня и диски, які у меня був the kids in San Domo won't have to go through what I did. Anyway, need a smoke. Go on, give a chum some space. Right. Where have I heard that з освітленням справді нечто не то зараз. They all say they want space, but what they really want to hear is, Muammar, is everything okay? I gotta be your fucking empathy coach now, too? No. Chum clearly wants to talk about it, just can't say so. Блін, слухайте. Я можу заховатися зараз. Я могу заховаться. Давайте я перезайду, как бы, просто выглядание хайна. Давайте я только скриншотики себе загружу, які я робила. С Петером Почаду. Подъехали до БЛС. Страшно. Страшное место. Ужасное. Капец.
Слухайте, ну гадзінку яшчэ, напэўна, пагуляю. Мабыць, менш. Як вы самі? Уже самой спать хочется, щиро кажучи. Капец, мне так сподобалася ідэя записать себе самурая кассету. Цяпер вось не магу не думаць пра гэта. Сапраўды трэба будзе зрабіць. Набыць сабе пустыя кассеты і паспрабаваць запісаць. Прыкра, што мне налепачак з самураем не засталося. Цікава, хтось іх рабіў неліцэнзійную. Ой, до речі, я можу вам показати узнагароди, які у мене є. Глядите. Я спеціально запускала гвинт для того, каб атрымаць додатковый шмотик. Треба буде поспробувати. Також виглядає. Ну, видать, атрымліваецца, што так. У свеце кіберпанк Арасака валодае правамі на Ведзьмара. Вось цікава, там жа ёсць гульня пра плотачку, атрымліваецца, што у кагосьці там ёсць... Хаця не, там жа ёсць нават... Там ёсць аўтаматы аркадныя, дзе напісана CD Projekt Red, то бок яны існуюць у гэтым сусвеце, ну, умоўна. Вось хацелася б на стрыме калісьці включыць гэту заставку першую, але халера, яна у мяне на GeForce Now запускаецца на расійскай, і слухаць гэту заставку на расійскай гэта вычварэнства.
Night City International and Translunar. Don't wait. Leave your earthly worries, ulcers, and tumors behind and take off for the Блин, stars. прикро, што я праз гэту паніку ўсё астатняе я не даследавала гэты аэрапорт. Магчыма, і не было магчымасці нармальна. Потому што я ўпэўнена, я на 100% ўпэўнена, што там ёсць нейкая адсылачка на Люсі, але я была на такім стрэсе, што і... А не, бачыце, ўсё адно нешта таке. Ўсё адно крацей, я была на такім стрэсе, што нават не шукала. Хаця хацелася знайсці нешта. Mar, something wrong? Acting weirdly, composed. El Capitan, the Joker needs a fucking break. He'll be back. You know I grew up here. Me and Daniels. Santo fucking Domingo. You know what we were most scared of as kids? Gangs? A stray bullet? Yeah, those too, but no. Talking a different, everyday fear. Biggest fear was a glass of water. You see, the filter's sometimes gonked out. Any sip could be your last. Talking cancer, arthritis, kids with the joints of 70-year-olds. All in a fucking glass of water. In these homes, every damn day, years on end. Shit. This is Sokka's doing. Gotta be. Arasaka Factory's been pumping poison into the groundwater here since 2061. Of course, we didn't know how bad it was for a good long while. As I fucking thought. Arasaka клятая. How bad was it? Was. Still is. Everyone here has lost someone. Every kid's battling some disease or disorder. Guessing me and Daniels won't live to a ripe old age either. Could breach Sokka's data forts. Find the person responsible. You know, whoever covered up the leaks. Already did. Name's Maria Sparks. Looked her right in the eye, thought about what to do for a long while. You know their employees drank the water. They didn't tell them either. Arasaka wanted the data buried. No surprise. So what'd you do? Recruited her. Thanks to her, we know about the transport. I mean, I'm a fixer, ain't I? Make contacts. Get things done. So this med equipment, it's gonna help the sick, right? Should ease some of their suffering, yeah. But the most important thing is peeps will see someone still gives half a shit. Maybe they'll feel something besides fear for a change. Stealing for the greater good. The system, man, it's all kinds of fucked up, V. Anyway, get going. And don't let us down. I won't. Добре. Ну, тут такі квест, слухайте, жесть. Это мне? Не, это не мне. Зрозуміло. Это ягоная машина. Блин, ну... Дать пизда Арасаки справа святая. Что там на бодихите?
чисто кайф ехать под музычку. Не, они туда не пойдут. А нет, туда нормально. Агулам віду беларускай мовы называецца кот, а кошка ужываецца толькі тады, калі трэба удакладніць, што гэта дзяўчынка. Окей. Ну Ниблс гэта котка. Ты до чего это сказал? Это была инспекция технічного стану машины. Вы не пришли. Нормально, никого. Добре. Я супраць котка сексизму. Я за то, как все котки были котками. Коли я вырашила, что все котки котки, значит, что котки котки, а не просто коты. Все. Гэта той чал, з яким мы зараз працуем. Відаць, што мы ў гэтым дзярме разам. Гаўне. Ясна, мне трэба стэлфіцца. Хутчэй за ўсё. Яму ўсё адно можна не стэлсіцца. Добра. Яму ўсё адно, якім мы чынам гэта зробім, або мы гэта зрабілі. Запарковаться можно. Жабим выглядит, что тут. Окей. So you can find the port. Great. Way to go, Merc. You remember what's next? Right, so who's here from your crew? What? So I tell you, they catch you, and you spill your guts? None of your goddamn biz, that's what. Okay. Skip it, Daniels. Get to the point.
Watch for security. Find the behemoth truck with the Arasaka logo. You got a visual? Hope you can handle it. Once you're behind the wheel, we'll jam their comms. Should give you time to roll before they call backup. Remember, the gear comes first. Don't damage it. Don't fuck around. Do use your damn head. Now move. I'll be on the line. Окей. Навряд ці він повинен мені забувати. Ага. Добре. Добре. Зараз з усім розберемося. Що у нас тут є? Ага, це напевно те, що нам треба. Це те, що нам треба. Зрозуміло. Це чалик тут не один. Тут ще чалик. Холера. Я тут трошки знаходжуся. Ясненько. 1, 2. Уф. Треба з ними, значить, це спочатку розібратися. І що зі снайпером готов? Ну, этого чалика можно не чіпати кучу-то. О, до речі. Жесть у вас тут, конечно. О. Окей. Можна, конечно, спробувати їх не през камери вирубити зараз. Ні, вирубити. Ні, вирубити аж. Все. Нам. Окей. Добре. Трохи що нема куди сховати ось це тіло. А ні, я буду сховати. Я сподіваюся, нас зараз не запалять з'їм. Бачу. Я
Дякую велике за біци. Дякую. Як мені туди трапити? Чому буде лестница? Ні. Ось вона лестница. Вітанки, ось гуляємо, потиху вже хоть спати буду кластися. Тому вельми у правильний час завітав. Цікаво, ці мене тут запалять фотографії. Конечно, запалять. Это капсда. Капсда абсолютно. Пиздец, добре. Зробимо вам пиздец. Это пиздец. И будет пиздец. Советую, вы экшон любите. То давайте будем вам экшон. А что это не... Добре, это поуплывает. Пока. Я не люблю на проходить, щиро кажучи. Это было можно больше разработать. А шо, нема? Та що? Нема чим стріляти? Як це здарилось? Як це можливо? Добре. І тут нема зброї? Я до такого не призвичайлася. У меня звичайно зброї до холери, а тут, оказывается, она у меня скончилась. И она вот не подрихтована була до таких пришпілів. Блін. Зараз нас заб'ють, прийдеться перепроходити на столсах. Got the truck. Good. Great. Now drive. Okay. Enemy contact! Come out, goddammit! You got time for your game! Что вы там? Где вы там? Блин, ну, напевно, их варто было всех позабивать, потому что теперь они могут псовать мне машину, а мне сказали ее доставить в нарежном выгляде. Shit. They traced me. Get the fuck out of here. Я еду. Before they call back up. Еду я. Куди ти стріляєш по машині? А як його вирятувати? Блін, а як? Чекайте. А де його?
Де наш Чалік, якого треба вирятувати? Я хочу вирятувати Чаліка. А, ось він, я бачу. Goddamn terrorist! Keep up the pressure! Ще. Все. Про. Такі. The hell are you gawking at? Why the fuck are you still here? Here to help you out. Me? Who gives a shit about me? The kid's there. They blocked the streets by now. Fuck, go! Ну, блин, я же не могу не выратовать усіх. Мне хочется. Это не бинарная китка. Почечку. А, ясно. Слухайте, прышпільна, што вось ёсць такая дылема, што калі дапамагчы гэтаму Чаліку, то будуць заблокаваныя дарогі. What about Daniels? Watch the suits. Here, damaged for sure after all that. Ты не... But the dog's too long. Get your ass over here. Я хотела просто допомогчи. Ясно. Ты? Ты? Не, не ты. Ты? Ты. Блін, ну машина справді трошки. Яна потерпела від нашого стилю керування, але що ж ти зробиш? Блін, і ще й мусори тепер на нашому місці. Курва. Я на гэта нема часу. Курва, ну куди ти їй? Невыносно, просто жесть. И вы... Чому варто було стрілсіти і не мінуватися? Я вже стомилася з ними тут битися. Це просто жесть. Все проїжджають, дякую. Блять, ясно. Это не имело сенсу. Ну я спробувала.
ще потім буде треба оторватися від мусоров. Я ніяк... Ну ні. Я не готова, я задолбалась. Блять, пиздец. Я ненавижу экшн-сцены, я уже, мне здається, вже 100 разів про це казала. Це сумно, не цікаво. Ну, отшипитесь вы. Просто едешь, отрывливаешь пизды. О, божухна. Блять, ты гонишь! Ой, курва. Пиздец. Оторваться от хвоста. Ось ты, конечно, файно придумал. А як я гэта, по-твоему, зраблю? Блять. Пиздец. Какая хуйня. Мяне гэта выбесіла яшчэ на пачатку Phantom Liberty. Вось гэтая пагоня, гэта хуйня, якая мне абсалютна не цікавая. Геймплей, які мяне не ўстаўляе ўвогуле абсалютна. Блять, яшчэ 2 зоркі. Клас! Кайф. She doesn't escape! You hear me? Зникните отсюль, не, курва. Блять, зараз яшчэ высветліцца, калі я зайду ў гэту машину, што мяне знову запалят, потому что так уже было. Куды ты, блядь, глядишь? Кусок ты говна. Треба было стелсить. Просто реально стелсить. Гэта просто немагчыма. Гэта пиздец, як не цікава для мяне. Я не памятаю, як гэта могло быць. Мяне тупо згарэла, і сраку, все згарэла. Карацей, на пачатку Phantom Liberty, дзе трэба было на машыне уцякаць ад... ну і хавацца, гэта просто невыносна. Абсолютно не той геймплей, який мяне ўвогуле гэтым жыцці цікавіць.
довезла його. Що ти від мене хочеш? Гараж. Його ще ніяк повернуть треба, напевно. Все. То бы я его не довезла 3 сантиметра. Ясно. Ну давай, давай, скажи мне, что я расхерачила твою машину. Holy shit, Your Majesty. Talk about a close one. There we are. Mickey, Задолбал. check the gear, dump the truck. Yeah. Daniels was acting like he didn't give a fuck whether he lived or died. Here in San Domo, we all lost something to Arasaka. Daniel's more than his fair share. Hit him hard. What about Daniels? He contact you? Yeah, he's alive all right, and pissed. We lost some gear because of that blockade. Couldn't just leave the guy there. You coulda, but you didn't. I get it. Daniels lives, some gear dies. Not everyone gets help. Choices, V. Being a little unfair there, Captain. That's life in Santo Domingo. Пошел Anyway, меня relax. шемить за то, что Tossing человеку a real допомогла. prim whip. Got some bubbly next to it too. Cheers to you. Thanks. О, El я вже Capitan. тлумачила Take тисячу care. разів, чому я гуляю на англійській мові. Тому що це сприяє поглибленню гульню. О, це нова машина для мене. Ага, це машина зі зброєю. О, Граймс. В оклізі виді. Вважаюся. Все. Ми виконали цей квест, я пережила його. Так. Ну. Человек старается. Ничего в этом трендах нема. Так, я еду на во что я еду до Рыда, я не хочу до яго. Давайте я поеду до хаты, до котки, и мы на гэтым разыдземся, потому что я уже стамілася. Подушніла тут. Ужо, я думаю, ёсць сэнс тады просто ісці адпачываць і спаць. Магчыма, я яшчэ так себе паводжу, калі я ўжо хочу спаць. Мне завтра вельмі рано прачынацца, я сёння рано прачнуся, таму... Ой, дзякуй за вадзічку, малаточак. На варте моей гидрации, человек. Mass Effect. Может и будет. Mass Effect уже был. Растяжечка. Добре. Зараз нам хтось у сраку їде, напевно. Ну. Это я зараз тут ногой верчу, вы не думайте, что мне нема растяжечки, просто уже робить все гэтыя рухи я уже робила, трэба нешта з ногами зрабіць, то я отсидела. Спадзяюся, нема тут фуд-фетишистов. Ось, можете на мои носочки поглядеть, нормально. Карпетки. Что с музыкой? Добре.
Я, до речі, я веду гэты стэрэатып, што карацей, вельмі багатыя фетышысты, гэта карацей самыя багатыя чалікі, гэта фетышысты і фуры. Вось у мяне няма такіх класных душак, як у Додзі, але калі ласка, фетышысты, патэрце, готовая вам досылать пикчи, как больше не працаваць на свой фултайм працы. Але вам придется мне нормально доплатить. Мне, конечно, не самые прыгожие ноги, але калі вам вельмі трэба, за нормальные гроши я готовая. Сок фетишисту треба бояться. Тих, що шкарпетки люблять. Run! Save yourself! Ой, куди ви всі поїхали? Ну, урезалася разок. Что уже нельзя. Нечто меня занесло. Справді варто поспати. Гомзик у меня усилился. Опановал. Травматим для дитя. Працують. А, яго сапраўды можна зламаць. Блин, ну яны мяне разнесуць, конечно. Я нават спрабаваць не буду. Страшно. То бок ёсць людзі, якім падабаюцца ногі ў шкарпэтках, ну тады гэта быў бясплатная. Гэта была дэмка на мае ногі ў шкарпэтках. Далей будзе ўжо за грошы. Блин, я не думала, што яшчэ ў шкарпэтках падабаюцца людзям. Блин, ну я вось контент бясплатна. Блин, ну і што ж так робіць? Ці на машыне? Я возьму мозг. Що ж таки на ім прасцей выварочваць на гэтых хайвеях. Лодочка. Ай, все уже порханулось. Что вы мне сделаете? Ось. Інша справа.
Гэта праўда. В этом городе цяжка з парковкай. Вось тут я веду, дзе паркавацца. Вось тут. Прыкра, што тут не адкрываецца вось гэтая брамка і нельга припаркавацца ў гаражы, як след, але вось робім выгляд, нібыта ў гаражы припаркавалася. So, are we going to talk about yesterday? It's all in the report. The story of the teens abducted by Anthony Harris, known also as Peter Pan, has reached a happy ending. Thanks to an anonymous tip, the NCPD managed to reach them in time. The rescued teens remain in critical but stable condition. Harris held the boys aged between 13 and 18 on his abandoned farm. This heinous case is just another example of Night City's continued moral collapse. Crime in Night City is now double the rate than in the new United States. At this point, it seems a near guarantee that closer ties with the union would help to get this city's security back on the right track. Недзе я тут у Кракове ела нешта з такой назвай. Это была веганская ежа. Анонимный пацук. Ну я. Добра. Пакуль перад сном. Дзе знаходзіцца котка? Вось пытанне. Дзе котачка? Хэдхампер. Я упэўненая, што ты гэтым разам будзеш блізкі да праўды. Котка ў душы, окей. Вас 100% у тебе ее телефон, котки. Вы з ёй... Договариваетесь. Сред, добре. Ну я роблю вигляд, нібито я у гаражі, но я не можу туди заїхати, розумієш? На ложку. Все. Варіанти закончилися. Так, я думаю, що котка буде каля раковини. Напевно. Ці дерці. Напевно, все ж таки буде дерці канапу. Что? Глядим. Не у шафе. Мяу. Я чую, як я не... І не спить! Прикажунька шпунькає. Не дере канапу, она просто на своей маленькой канапке. И она спит. Ну, гэта я уже просто сама хотела вернуться. Я гулю, калі праходзіла сама ось на гэтым сэве, мне ўвогуле была традыцыя напрыканцы сваёй гульнявой сесіі вяртацца да хаты. Таму я вось і заўважыла, што котка яна кожны раз у новым месцы, таму што вельмі часта да хаты вярталася. Ёгульцы, якія не адыгрываюць, гэта цалкам нармальна, але я вось адыгрывала, таму я заўважыла, што ў коткі вельмі шмат месцаў, дзе яна можа з'явіцца там 14, нават больш. Месцаў, дзе яна можа знаходзіцца і што яна можа рабіць. Таму ёсць сэнс кожны раз вяртацца мне да хаты і глядзець, дзе котачка гэтым разам. Я вас на гэта падсаджваю. Мне здаецца, ўжо падсадзіла на котку. Добра, ну вось вы бачыце, котачка цудоненькая, вось гэтая сонечка спіць. І вось такім жа самым чынам варта спунькаць і вам, таму што ўжо позненька. Вось, дзякую вам вялікі, мои даражэнькія, за стрым. Зараз я пагляджу, каго яшчэ можна зарэдзіць, іх хтосьці стрыміць. Вось, а так, дабраначы, слудзенькіх вам сненняў. Пакуль што глядзіце на котачку, а я пайду глядзець... А не, не могу паглядзець. Хто там стрыміць?
хтось ще є? Чекайте. Рано розвіталася. Де котка? Хто стрімить? Тоді, добре. Тоді ось яще всім пакулечки від котки. І тоді зараз я перейду до Тоді. Навіть собі почула лу. Там Єншин у його? Я вам давайте колиханку на фону включу. Как вы докладно. А, куди? Отпливає за облоки синій тінь, сонний день, отползає у кут далекий, стерли зайки усе у лясы, смолкли птушек голоси, і бусли у гнездо сховали, свої довгі носи. Баю-бай, баю-бай, варшаняти закривай. Баю-бай, баю-бай. Все, пакульки.